Глубоко поважанные браты и сестры, сегодня другий день пасхального требования. Сегодня Великая Пятница. Сегодня в центре нашего набоженства находится крыж. Сегодня один день у литургичном годе, когда мы стоим на колени перед крыжом. Сегодня мы отдаем пашану крыжу, а даруем крыж, бо крыж – это знак нашего спавления. Крыж, як інструмент кари, був вельми добре відомий у часи Єсуса. У Римській імперії цілі ляси крижов виростали, бо на їх крижавали тих, які були покарані такою карою. Найчастіше це були злочинці. Перед тим, як укрижавати чоловіка, укрижавати той, який був осуджений на крижову смерть, найперше його бичавали. Потім складали на його тяжкий криж, і він йшов вулицями Єрусалима. Він йшов на те місце, де його повинні були укрижувати. Це так само був тяжкий крижовий шлях моральний, бо люди здихвалися над цим чоловіком. Люди, може, ненавидели його, не приймали, обзивали його і так далі. На місці укрижування з його здирали одежду, потім прибивали цвіками до дерева крижа. И так человек помирал на крыже. Это была тяжкая смерть, какая продолжалась часами несколько дней. Как худший человек помер, бо может было некое свято, так само, как мы бачим, теперь у этом оповеде евангельским, бо была иудейская Пасха, этим укрижаванным ломали голени, ломали ноги. Евангелие каже нам, что Иисусу не знавали голенью. Это означает, что Иисус помер своей смертью. И Он отдал свое життя за меня и за тебя. И Он отдал свое життя за каждого человека, за первого Адама, за того, який сегодня живе, и за опошнего человека, який будет жить на этой земле. Сегодня мы ведаем, что мы были откуплены кровью Иисуса Христа, кровью пролитою с древа крижа, там, где проявилась самая великая любовь Бога до человека. Сегодня мы так само ведаем, что крижовой смерти больше нема. Але коли так казати, то напевно треба признати те, що її нема, дякуючи Ісусу Христу. Бо імператор Константин Великий у 4 столітті спашаний до крижовой смерти Иисуса Христа заборонил такую смерть. Сегодня нема крижовой смерти, але криж застається у истории. Не только в частях истории, але продушим, что на древе крижа мы отримали исполнение. И сегодня мы приходим до этого древа крижа, как ушановать. Ушановать – это знак нашего исполнения, знак нашей надеи. Однако памятать только про криж – это еще замало. Треба, как криж был у нашем сердце. Нам самим треба с любовью, с такой самой, как Иисус Христос нес криж, нести криж и нашего життя. Меня переследовали, и вас будут переследовать, каже Иисус Христос. Далее Он каже, кто хочет быть моим учнем, той повинен взять криж своего життя и его нести. Мы добре ведаем, что человек наражается с плачем. Все его життя, это так само тяжкости, это долина слез, каже Святое Писание, и помирает так само у хворобах. Тому все життя человека – это криж. Есть крижи великие и малые, есть крижи нашей працы, нашего служения, есть крижи так само верности Богу, бо спокусов так вельми много. Але мы повинны, каждый из нас сегодня спитаться самих себе, який криж мы несем. Каб лепей зрозуміць, треба вернуться до євангельського оповеду, який ми тільки що чули. На Голгофі 3 крижі стояли в той день. Один криж Ісуса, і з одного боку, і з другого стояли крижі цих злочинців. Перший злочинець – це той, який не хотів зрозуміти своєї вини. Він навіть був супротив Ісуса. И Он навіть казав супротив Его. И Он не хотел признать своей вины. И Он не хотел шкодовать за свои грехи. Другий криж
Гэта крыж, як мы называем у простанароддзі, добрага злачынца, добрага лотра, які зразумеў сваю віну і які пакаяўся. І Езус яму сказаў яшчэ: «Сёння будзеш разам са мною у раі». Гэта вельмі важныя словы Езуса Христа, якія кажуць нам пра тое, што дарога да вечнага шчасця вядзе праз пакаянне, вядзе праз перамену нашага жыцця. І нарэшце трэці крыж, крыж збаўлення, крыж Езуса Христа. Гэта не паўтаральны крыж, крыж, якога больш ніколі не будзе ў свеце. І сёння, калі будзем падыходзіць да крыжа і адараваць крыж, пакланяцца яму, мы павінны спытацца самім сябе, які крыж мы несем. Вельмі часта мы несем крыж гэтага злачынца, які не хоча прызнаць сваёй віны. Людзі п'юць. П'янство – гэта вялікі парог нашага жыцця. Гэта вялікая хвароба нашага ўсяго грамадства. Усе аб гэтым ведаюць, але ўсе п'юць. Як многа людзей асабліва моладзь сёння ужывае наркотыкі. Усе ведаюць, што гэта недобра, аднак ужываюць. Як многа жывуць амаральна, ведаюць, што недобра, аднак гэтак жывуць. Яны падобныя да гэтага злачынца, які не хацеў прызнацца да сваёй віны. Ён, напэўна, ведаў, што ён вінаваты, а ён не прызнаўся. Завяршаецца вялікі пост. Гэтыя вялікія чаргі, каля канфесіяналаў, гэтыя гадзіны, якія святары правялі там, спавядаючы людзей, нагадваюць пра тое, што сярод нас таксама ёсць і такія, якія добра ведаюць, што праз пакаянне, праз пакуту, праз жаль за свае грахі яны могуць змяніць сваё жыццё. Сёння мы павінны сябе спытацца, кім мы з'яўляемся. Бо толькі гаварыць пра крыж, успамінаць яго, толькі ставіць крыжы на скрыжаваннях дарог, толькі вешаць іх у нашых памяшканнях, насіць можа на шыі, апраўляць у золата ці каштоўныя камяні. Гэта яшчэ не ўсё, гэта яшчэ далёка не ўсё. Крыж павінен быць у нашым сэрцы, у нашай душы, і нам трэба вучыцца любові да Бога і да бліжняга. З дрэва крыжа. Трэба вучыцца праз крыж, бо на крыжы Бог праявіў самую вялікую любоў. Нам трэба таксама памятаць аб тым, што крыж з'яўляецца найлепшым нашым настаўнікам. Нам трэба памятаць аб тым, што крыж з'яўляецца таксама і дарогай да Бога. Крыж складаецца з двух частак. Гэта вертыкальнае, гэта адносіны чалавека з Богам, гарызантальнае, гэта сам чалавек. І калі не будзе вертыкальнай, возьмем просты закон фізікі, закон Ньютона, ўсё падае ўніз, і мы падаем у гэтае балота грахоўнае. Таму, калі хочам падняцца з гэтага балота і трымацца у жыцці, каб не быць у гэтым грахоўным балоце, нам патрэбная гэта вертыкальная частка. А тое месца, дзе гэтыя две часткі спатыкаюцца, гэта спатыкаецца воля чалавека з воляю Божай. Там мы кажам наша фія, наша так Богу, там мы згаджаемся з воляю Божай. Гэта нелёгка, гэта таксама крыж. Калі мы паглядзім на знак крыжа, гэта таксама знак складання, асабліва, калі возьмем крыж Іерусалімскі. І менавіта крыж нас складае да Бога, набліжае да Бога, злучае з Богом, злучае таксама з іншымі людзьмі. Лацінскае прыслоўе кажа: «Dum orbis volvitur crux dae». Калі зямля круціцца, крыж застаецца. Гэта азначае, што хоць і змяняецца наше жыццё, паляпшаецца, тэхналогія, навука развіваецца, і гэтак далей. Мы сёння зусім інакш жывем, як жылі людзі яшчэ 20 ці 30 гадоў таму. Аднак крыж застаецца. Крыж, напэўна, нашым цярпеннем, але таксама і крыж Езуса Христа. І мы павінны прыняць яго ў сваё сэрцы. Таму сёння, дарагія браты і сёстры, прымем гэты крыж у сваё сэрцы, у свае душы. Выцягнем гэтыя цвікі, якімі мы прыбівалі найсвяцейшае цела Езуса да дрэва крыжа. Адзін мастак намаляваў такі абраз, крыж, каля крыжа намаляваў сябе і выцягваючага гэтыя вырываючага цвікі з дрэва крыжа. Яго прыяцель кажа: што ж ты так намаляваў сябе такі вельмі многа гэтых цвікоў? Я убіў у найсвяцейшае цела Езуса.
Кожны гэта цвік. І сёння прыйшоў час выцягнуць іх. Калі станем перад крыжом, каб адараваць яго, падумаю аб тым. Ці, Пане Езу, маё жыццё каштоўнейшае было ад Твайго, што Ты яго аддаў за мяне? Калі станем пад крыжом, спытаемся, які крыж мы нясём. Калі станем пад крыжом, попросім, Пане Езу, адарі мяне ласкаю прыняць крыж майго жыцця, майго служэння, прыняць крыж майго навяртання. Калі станем пад крыжом, попросім нашага збаўцу, каб ён з гэтага свайго трону, які сабе выбраў з дрэва крыжа, благаславіў усіх нас, каб мы мелі адвагу несці крыж, каб мы не адказаліся ніколі, не адмовіліся ніколі ад крыжа, і каб прынялі гэты крыж, таксама, як прыняў Езус Христос, з любоўю, каб мы яго абнялі са словамі святого апостола Андрея: «Вітай, крыж, адзіная моя надзея». І, нясучы гэты крыж, ішлі дарогай збаўлення. Аминь.